складаючы адначасна згоду і гарманійную часць вялікай цэласці, званая сусветам. І дзеля таго, назіраючы гэтае хараство, мы чуем сусвет, мы чуем яго вялізарнасць і магутнасць. Шчаслівы той, хто гэтак адчувае. Любячы хараство, мы ідзем да таго, каб нашыя дзеянні былі гарманійнаю часцей сусвета. Мы імкнемся да добра, бо добро — гэта хараство ў дзень. Любячы хараство, мы ідзем да зразумення, да праўды, бо праўда — гэта зразумелае і панятае хараство, хараство, абнятае ў думцы, абхопленае думкой. Гэткае хараство, гэта супакой, гэта зразуменне істоты жыцця і смерці, а смерць ёсць збаўленнем для душы, которое убачыла вечнае хараство. Бо перад намі маўклівы таямнічны сусвет, вялізарны нават для думкі, для мыслі, без пачатку і канчатку. Углядаючыся ў яго, адчуваем супакойны такт без часу. Здаецца нам, што чуем матыў, мелодию, которую грают зоры, миллион зор и зорок у своим гармонийным бегу ціходзе. У гэтай мелодыі няма ж ні радасці, ні суму, ні болі, ёсць толькі супакой. Заўсёды роўны сабе, без пачатку супакой. Тяга і кірунак чалавека выказуецца ў прызнанні боскай суцэльнасці сусвету, усе стварэння, у пажаданні вякуістай праўды, да которой імкнецца і которую пажадаюць усе глыбейшыя душы. У сусвеце ёсць нязменны парадак, вечная суцэльнасць з'явішчаў, дзіўная лучнасць у здаючымся хаосе ці беспарадку. Святло, што мы бачым, которое доходзіць до наших вачоў з найдалёкшых зораў, калі мы ў пагодную ноч з прыемнай цікавасцю разглядаем неба, гэта тая самая энергія, якая выражаецца нашым собственным бытам. Гэта тое, што малы чалавек і вялізарная сонейка частка аднае вялікая цэласць. Гэтае пачуццё лучнасці сусвета, гэтае знаходжанне сябе ў сілах прыроды, ва ўсім, што варушыцца і жыве, ёсць геніяльнасць чалавека, а смерць будзе збаўленнем для яго душы, которая убачила вечное хараство ў цэлым і вялізарным сусвеце, суцэльным у мностве.